Пане Павел, надзвичайно вітаю вас у студії союзників. Дякую, що погодились на цю розмову. Вітаю вас. І за доброю традицією, оскільки ми прекрасно розуміємо один одного, коли ви говорите рідною мовою, і я своєю рідною мовою, ми будемо так і продовжувати. Ви білоруською, я українською. Будь ласка. Павел Латушко, заступник керівниці Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління, у минулому міністр культури Білорусі. Обіймав посади надзвичайного і повноважного посла Білорусі у Польщі, Франції, Іспанії, Португалії і Монако. У 2020 році на фоні фальсифікації результатів президентських виборів у Білорусі увійшов до складу Демократичної координаційної ради з питань транзиту влади, а пізніше через репресії тиск КДБ Білорусі був вимушений виїхати з країни. Відтоді залишається одним із лідерів білоруської опозиції до Лукашенка в екзилі. Скажіть, будь ласка, для вас події останніх тижнів у зміні позиції Києва щодо Білорусі, білоруського народу на різних рівнях, і зустріч з Тихановською, і початок спілкування з незалежними білоруськими журналістами, і санкції проти Лукашенка – це вже серйозний розворот в офіційній позиції Києва? І якщо так, то чим він, з вашої точки зору, мотивований? Які були причини зробити це нарешті зараз? Ну, ёсць папярэднія дзеянні, ёсць палітычныя наратывы, якія сапраўды вельмі важныя. Я не хочу сказаць, што прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі раней не звяртаў увагу на сітуацыю ў Беларусі. Я памятаю яго выступленне на Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы яшчэ ў мінулым годзе, калі ён сказаў, што калі Еўропа хоча быць бяспечнай, то яна павінна зразумець, што лінія бяспекі павінна праходзіць па ўсходняй мяжы Беларусі, каля Смаленска. І гэта была тады вельмі пазітыўная, станоўчая, важная дэкларацыя. Ён казаў падчас візіта прэзідэнта Байдена ў Варшаву, я памятаю, што будучы Беларусі гэта дэмакратычная Беларусь. Але сапраўды сустрэча са Светланай Ціханаўскай, інтэрв'ю незалежным беларускім СМІ, сустрэча з палітвязнямі, дапамога беларускім палітвязням, вельмі важныя дэкларацыі на ўзроўні прэзідэнта, міністра замежных спраў Украіны. Гэта сведчыць аб акрэсленні стратэгіі. Я думаю, што гэтай заявы перадусім вельмі моцны месседж Лукашэнку, што Украіна не прызнае яго прэзідэнтам. Ён з'яўляецца узурпатарам на пасадзе прэзідэнта Беларусі. Гэта сігнал таксама элітам вакол Лукашэнкі. Другі месседж, зразумела, гэта беларускаму грамадству, бо мы разумеем, што абсалютная большасць беларускага грамадства не хоча, каб працягвалася вайна ва ўкраіне, выступаюць супраць падтрымкі гэтай агрэсіі, і абсалютная большасць, 65%, выступае за дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Гэта апошняе сацыялагічнае пытанне, якія я чытаў. Зразумела, сацыялогія цяжкая справа сёння ў Беларусі. Таксама гэта месседж дэмакратычным сілам, бо сустрэча з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, абмеркаванне папярэдне, бо ёсць і рабочая ўжо камунікацыя канкрэтных тэмаў. Гэта важна, гэта прызнанне суб'ектнасці дэмакратычных сілаў, важнасці падтрымкі. Але гэта таксама і сігнал Еўрапейскаму саюзу. Мы ведаем, што Еўрапейскі саюз на працягу гэтых гадоў нават нейкім сэнсе стымуляваў Украіну да больш шчыльных кантактаў з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. І зараз я лічу, што гэта таксама ўжо сігнал з боку Украіны Еўрапейскаму саюзу, што нельга пакідаць Беларусь Расіі, што нельга змяншаць падтрымку дэмакратычнаму руху Беларусі, дэмакратычным сілам беларускаму грамадству. Так што я лічу, гэта вельмі важна. Ви знаєте, і всередині України було багато заохочень і пропозицій, принаймні з боку такого громадянського суспільства, з боку експертів, значно раніше встановити вже офіційні контакти з демократичною опозицією в Білорусі. І ось, власне, ця зустріч офіційна відбулася. Ну, це не перша зустріч, дійсно, Світлани Тихановської з Володимиром Зеленським, але перша, яка в визнаному статусі так реальної переможниці виборів 2020 року. Чи задоволені ви результатами цієї зустрічі? І як ви вважаєте, чи буде такий робочий діалог вже налагоджений на системному рівні між вашим штабом і, відповідно, українською офіційною владою? Фактам, безумоўна, так, бо я нават скажу шчыра, апошнім часам я сустракаюся з сітуацыяй, калі нашы заходнія партнёры адмаўляюцца публічыць факт нашых сустрэчаў. І я разумею, што робяць яны гэта пад ціскам рэжыму Лукашэнкі, які ставіць умовы не сустракацца з так званымі тэрарыстамі. Бо, напрыклад, і Ціханаўская, і я прызнаныя тэрарыстамі, як шмат хто з лідараў і актывістаў дэмакратычных сіл Беларусі. А тут публічная сустрэча, відэафіксацыя і абмеркаванне
абмеркаванне канкрэтных тэмаў. Ну, давайте так, на сённяшні дзень акрэслены прыярытэты, і мы пачулі з боку Украіны палітычныя заявы, у чым мы маглі б таксама супрацоўнічаць. Бо пытанне же не толькі ў тым, што Украіна можа зрабіць для нас, а што мы, дэмакратычны рух, аб'яднаны пераходны кабінет можам зрабіць для Украіны. І мы рабілі на працягу гэтых гадоў, але думаю, што разам можам зрабіць больш. Ну, перадусім. Напрыклад, моя каманда, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, займалася зборам доказаў. Мы перадалі асабіста, я быў у горадзе Гага, прокурору міжнароднага крымінальнага суда факты незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторый Украіны і пазнейшая іх індэктрынацыя. Дакументы падпісаны асабіста Лукашэнкам, яго міністрамі, фінансавыя сродкі, якія на гэта выдаткоўваліся, хто працаваў, канкрэтныя асобы, шмат людзей трапіла пад санкцыі у сувязі з гэтым. Але пытанне адказнасці Лукашэнка, ордер на арышт. Наступнае – гэта тэматыка адказнасці за агрэсію. Вот зараз мы, як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, збіраем доказы здзяйснення агрэсіі з тэрыторыі Беларусі. Зразумела, што украінскі бок мае шмат сведчанняў, але я не думаю, што будзе лішнім, калі мы прапануем свае матэрыялы, свае дакументы, тым больш, як член парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, як член Коордынацыйнай рады, я меў права ініцыяваць папраўку, адпаведную рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, дзе прапісана чорным на беламу, што адказнасць за агрэсію нясе так званае вышэйшае ваенна-палітычнае кіраўніцтва Беларусі на чале з Лукашэнкам. Зараз мы збіраем доказы, перадамо генеральнаму прокурору, як і па дзецях перадавалі генеральнаму прокурору Украіны. І я спадзяюся, тут будзем супрацоўнічаць у рамках спецтрыбунала. Мы таксама разлічваем, што Украіна нас падтрымае як сябар ужо міжнароднага крымінальнага суда ў Газе у справе адказнасці Лукашэнкі за злачынствы супраць чалавечнасці. Тое, што адбылося дэпартацыя палітзняволеных, гэта толькі маленькі прыклад злачынстваў дэпартацыі. Людзей выкідваюць без дакументаў, і яшчэ публічна Лукашенко заяўляе, што іх няма права ніколі вярнуцца ў Беларусь. Тут мы можам таксама, і дзякую Украіне, што падтрымала палітзняволеных, конечно, пытанне легалізацыі. Санкцыйная палітыка. Моя каманда разам з іншымі ініцыятывамі займаемся санкцыямі. Тут я чуў заявы Власюка, упаўнаважанага прэзідэнта Украіны па санкцыях. Я ў 2024 годзе да яго звяртаўся. Учора я падпісаў, пазаўчора ў гадавіну 24-го я падпісаў чарговыя прапановы. Гэта гарманізацыя санкцый, гэта пазбаўленне права на транзіт праз тэрыторыю Беларусі тавараў падвойнага прызначэння, калі яны хлусліва нібы ідуць у Кыргызстан, Казахстан, аказваюць на тэрыторыі Расіі. Гэта персанальныя санкцыі, гэта фінансавыя санкцыі, які мы, дарэчы, заініцыявалі менавіта наша каманда у Еўрапейскім Саюзе на сістэму перадачы фінансавых паведамленняў Банка Расіі. Усе банкі Беларусі дапамагаюць Расіі ў транзакцыях фінансаў. Так што тут є шмат тем да супрацоўніцтва. Я переконана, що це величезна буде допомога українській стороні, тому що Україна дійсно, не вірю, що зупиниться на персональних санкціях проти особисто Олександра Лукашенка, але на зустрічі Світлани Тихановської з Володимиром Зеленським прозвучала ще одна ідея, пропозиція, власне, призначити спеціального представника України з питань Білорусі. В нас є пряма мова на цю тему, давайте згадаємо. Я вважаю, що нам треба посилювати контакти з Білорусією. І контакти, ось можна говорити зі Світланою, з журналістами, як з вами сьогодні. Дякую за цю розмову. Ну, просто, на мій погляд, треба більше спілкуватися. Я погоджуюсь з її ідеями, що повинен бути, може, український спецпредставник по Білорусі і контактувати і зі Світланою, і з її людьми, і з іншими, хто є за кордоном, хто не знаходиться в Білорусі по зрозумілих причинах. Так? І тому може бути, я їй сказав, що я буду над цим працювати, і ми будемо шукати, ми підберемо людину, я їй пообіцяв. Очевидно, що спеціальний представник не може охопити весь спектр питань, які існують зараз між Україною і представниками Білорусі, зокрема між представниками демократичного кабінету. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб увійшло в функціонал такого спеціального представника? Я переконана, що рано чи пізно ця людина дійсно буде призначена, але чим вона мала б займатися в першу чергу? Я хотел бы передусім подякувати Ігору Кізіму, який былы амбасадар Украины у Беларусі. Мы познаёміліся з ім яшчэ до 2020 года. Вельмі дасведчаны дыпламат. На жаль, ён уже спыніў гэтую функцыю. І важна, што прэзідэнт Украіны хоча аднавіць гэта і прызначыць спецыяльнага прадстаўніка. Дарэчы, спецыяльных прадстаўнікоў маюць шмат якія еўрапейскія краіны. Давайте паглядзім. Это і Францыя, гэта Літва, Латвія, Польша, Эстонія, і Норвегія, ну і гэтак далей. Таму прызначэнне Украіны як краіна, якая мае зараз
вельмі моцную пазіцыю ў еўрапейскай палітыцы, да меркавання якой прыслухоўваюцца спецпрадстаўніка па пытаннях супрацоўніцтва з дэмакратычнай Беларусі, гэта вельмі важны сігнал. Я думаю, што ў мандат для нас важна, як для дэмакратычных сілаў, было б правільна ўпісаць супрацоўніцтва з інстытутамі, якія мы стварылі за гэтыя гады. Фактычна альтэрнатыўную ўладу. Гэта Коордынацыйная рада, як абраны орган беларусамі. У нас адбудуцца чарговыя выбары ў маі. Это аб'яднаны пераходны кабінет, які створаны Ціханаўскай, але таксама падтрыманы праз вотум даверу падчас слухання ў Коордынацыйнай радзе са Святланай Ціханаўскай, зразумела, з іншымі ініцыятывамі, якія праактыўна стараюцца змяніць сітуацыю ў Беларусі, працуюць унутр Беларусі. Праўда, не толькі гавораць, штосьці кажуць, а робяць штосьці канкрэтна і тут тым ліку дапамагаюць Украіне. Я думаю, што для нас гэта было бы прыярытэтным, каб мандат спецпрадстаўніка распаўсюджваўся на гэты тэм. Пытанне стратэгіі. Я думаю, што стратэгічна для Украіны, і гэта фактычна кажа прэзідэнт Украіны, улада Украіны, важна, каб Украіна была бяспечнай. Але бяспека Украіны залежыць ад бяспечнай Беларусі. А бяспечная Беларусь, якая не будзе ствараць пагрозу для Украіны, Еўрапейскага Саюза, толькі тады будзе, калі там будзе дэмакратычны ўрад, калі там не будзе рэжыму Лукашэнкі. Зразумела, наколькі тут можа ўплываць Украіна на гэтыя пытанні, но тут нават супрацоўнічества з інстытутамі, з дэмакратычнымі сіламі, гэта таксама вельмі моцная падтрымка і сігнал беларускаму грамадству, бо Украіна мае вялікі аўтарытэт таксама і сярод беларусаў. Ну, дійсно, я думаю, що це в Києві зрозуміли, тому що під час спілкування, власне, з журналістами Зеленський зробив, як на мене, один дуже важливий ще один меседж і дав таке повідомлення про те, що він чітко розділяє, і Україна чітко розділяє як держава, з одного боку, режим Лукашенко, і колективної відповідальності за співучасть режиму Лукашенко у російській війні проти України на білоруський народ не розповсюджує. Це кардинально відрізняється від позиції України і українців щодо Росії і росіян. Як вам ось це розділення, розмежування, так, коли білоруський народ, ми чітко простягаємо руку і розуміємо, що ми не звинувачуємо його так само, як особисто режим Лукашенка. Як вам це може допомогти, як демократично обраній владі Білорусі, яка, сподіваюся, рано чи пізно прийде до влади там? Гэта таксама важна, бо калі мы паглядзім на гісторыю, на жаль, гэтай жудаснай вайны, якая ў тым ліку была падтрымана рэжымам Лукашэнкі з тэрыторыі Беларусі, які прадставіў інфраструктуру ваенную, грамадзянскую, то мы павінны ўзгадаць, колькі беларусаў змагаецца за Украіну. Гэта сотні добраахвотнікаў, это Пол Каліноўскага, вядомы ўсім украінцам. Это, на жаль, 80 хлопцаў і дзяўчат, якія склалі свае жыцці за свабоду Украіны. Гэта не менш чым 1700 чалавек, якія былі затрыманы падчас пратэсту супраць вайны, калі яна пачалася, і 400 палітзняволеных, якія сёння сядзяць толькі за тое, што яны падтрымалі Украіну, сярод тысяч іншых палітзняволеных. Так што тут, я думаю, гэта дэмакратычныя інстытуты. Я узгадываю ўсе нашы сустрэчы, мае сустрэчы, ці калі сустракаецца кіраўніца кабінета Ціханаўская, ці Коордынацыйная рада, мы пастаянна кажам про Украіну. Мы кажам про тое, што перамога Украіны, якім выглядзе она будзе, тут уже мы можем дыскутаваць, але перамога Украіны гэта стратэгічна важна для будучыні Беларусі. Таму мы заўсёды былі на баку Украіны, мы ёсць на баку Украіны і будзем. Вось нават паглядзіце акцыі на 24 лютага. Я паглядзеў здымкі з розных гарадоў, тут у Варшаве, колькі я пабачыў бел-чырвона-белых сцягоў. Гэта таксама дэманструе, што беларуская дыаспара перажывае і хоча дэманстраваць еўрапейскім партнёрам, што беларусы разам з Украінай. Гэты падзел, ён прынцыповы, зноў жа такі паказвае, што будучыні для Украіны Украіна не бачыць з Лукашэнкам. А Лукашенко будзе хацець адносінаў з Украіны. Бо паглядзіце, да чаго прывяла палітыка Лукашэнкі. Ён страціў поўнасцю экспорт ва Украіну. Ён фактычна абнуліў, там сотні мільёнаў засталося экспорту ў Еўрапейскі Саюз. Он не змог знайсці рынок на афрыканскім рэгіёне. Зараз у яго вялічэзныя праблемы ў эканоміцы. Так сама, як у Расійскай Федэрацыі. Яны сёння сустракаюцца з Пуцінам у Маскве. Галоўная праблема
праблемы гэта зараз эканамічнага характара. Таму тут будуць інструменты ўплыву Украіны напэўна. Калі Украіна хоча, каб Беларусь змяніла дэмакратычны лад, значыць она можа штурхаць гэты рэжым альбо лепш за ўсё дапамагаць нам, каб мы змянілі гэты рэжым на у транзітны час на дэмакратычны лад. Є ще одне дуже чутливе питання. Білорусь, власне, мала на своїй території інфраструктуру, якою користувалася Росія у 2022 році, а зараз Росія фактично намагається розбудувати інфраструктуру для балістичної ракети середньої дальності «Орешника», якого бояться в Європі так точно, і в Штатах теж бояться, що Росія почне це застосовувати, власне, не тільки щодо України, але й щодо Європи. Скажіть, з вашої точки зору, чи є якийсь шанс, що Лукашенка і люди навколо нього не дадуть в результаті росіянам використовувати і повністю розгорнути комплекс, потрібний для застосування «Орешника» на території Білорусі? Ми можемо ще якось спільно вплинути і фактично народити страх, що цього робити не варто, навіть якщо це позиція Путіна? Я прыходжу да высновы, што на сённяшні дзень мы з вами бачым мінімальны ўзровень палітычнай суб'ектнасці Лукашэнкі за ўсе 31 год знаходжання яго пры ўладзе ў Беларусі. Мы бачым, што ён фактычна рэалізуе знешнюю палітыку Расійскай Федэрацыі. Усе галасаванні, усе палітычныя месседжы, рашэнні, яны абсалютна капіююцца з тых рашэнняў, якія прымае Крэмль. Гэта тое самае, як было ў часы СССР. Вось паўтарэнне БССР і СССР. Калі ехала дэлегацыя Савецкага Саюза, БССР галасавала так, як скажа Москва. Калі мы глядзім на ваенную палітыку, то напярэдадні паўнамаштабнай агрэсіі Лукашенко падпісаў канцэпцыю сумеснай бяспекі саюзнай дзяржавы, ваенную дактрыну, і праз 2 месяцы пачалася паўнамаштабнае ўварванне. За гэтыя гады, і гэта даюць выведкі амерыканскай Кангрэс ЗША, фактычна Беларусь, яны лічаць, уже не з'яўляецца саюзнікам, а прыдаткам Расіі. Бо гэта тэрытарыяльны прыдатак, таму што Лукашенко аддаў і ваенную палітыку ў рукі Расійскай Федэрацыі. Гэта тое, што робіцца зараз. Лукашенко фактычна на патрэбы Пуціна спрабуе стварыць дадатковыя пагрозы еўрапейскім партнёрам. Толькі эканамічны ціск, толькі больш прэсінга і пазбаўлення эканамічных магчымасцяў працягвання вайны і падтрымкі вайны з боку Лукашенка. Будемо сподіватися, що, власне, саме нормалізація відносин між демократичними силами Білорусі і українською офіційною владою допоможе нам з цього досягнути.